Як вы лічыце, дастаткова ў горадзе інфармацыі агітацыйнай? Для меня дастаткова. Ну, вось гэта ж інфармацыйныя матэрыялы. А агітацыйныя дзе? Вы бачылі агітацыйныя нейкія матэрыялы? Так, агітацыйны перыяд кончваецца, агітацыйных матэрыялаў, як вы кажаце, не бачна было. А дзе іх можна ўбачыць наогул? Не знаю, не подскажу. Ясно. Вот тем-то и проблема, что выборы как бы сами идут, людей закликают на выборы, а материалов нема никаких. Вот это же все централизованно вырубленные ледки. У вас все уже готово, я гляжу. И вот такие скринки будут, да? Да. Ну, на молодевом центре чомусь друляны, а у нас не повсюль будуць празрыстыя. Не хапае пакуль што. Пакуль што не хапае. Ясна. Назіральнікі ёсць якія-небудзь ужо ў камісіі? Колькі чалавек? Вам ужо чалавек 5.